Апошні дзень сакавіка для Аліны Задаражнюк пачаўся з трэніроўкі. Са спортам дзяўчынка сябруе ўжо некалькі гадоў. Займалася мастацкай гімнастыкай, плаваннем, фігурным катаннем, але ўрэшце спынілася на лёгкай атлетыцы. Кажа, што яе жыццёвы дэвіз «Рухайся, твары, усміхайся». Праўда, на гэты раз на заняткі Аліна прыйшла ў новым для сябе статусе. У выхадныя яна прыняла ўдзел у конкурсе грацыі і артыстызму «Маленькая гамельчанка» і нечакана для сябе атрымала карону. Честно, я не верила, что я выиграла, потому что думала, что выиграют другие девочки, потому что я в них больше верила, чем в саму себя. Но я была бы очень рада, если бы даже они выиграли. Мы ведь очень подружились, вместе общались, они были очень добрыми и дружелюбными. Я желаю им удачи по жизни. Гэты конкурс «Маленькая гамельчанка» 13-й па ліку. Праўда, апошні раз ён праводзіўся ў 2020-м. Пасля 4гадовага перапынку яго вырашылі адрадзіць зноў. Арганізатары спаборніцтва юных прынцэс, Гомельскі гарадскі цэнтр культуры і мадэльная школа при падтрымцы гарвыканкама. У нас был кастинг, проходил 2 февраля. На кастинг пришло более 30 участниц, и среди 30 определены были 12 самых лучших финалисток. Конечно, смотрится харизма, артистизм, умение держаться при разговоре. Патрабаванняў, якія існуюць да старэйшых мадэляў, у гэтым конкурсе няма. Вага і фізічныя параметры тут значэння не маюць. Галоўнае – камунікабельнасць і жаданне прадэманстраваць свае лепшыя якасці. Мама нашла в компьютере и решила мне предложить. И я согласилась. Я очень давно хотела попасть в этот конкурс, и мне предложила мама сходить. И я решила попытать свою удачу. Конкурс працягваецца каля 2 гадзін. За гэты час кожная дзяўчынка выходзіць на сцэну 5 разоў. Рэпетыцыі праходзілі на працягу месяца. Прычым апрача сумесных трэніровак займаліся яшчэ і самастойна. Гэта быў вельмі напружаны перыяд, які запомніцца назаўсёды. Были репетиции, также я дома прорабатывала все. Танец, тоже танцевала дома, танцы, дефиле ходила. Готовили костюм вместе, визитку учила. Все девочки дружат, все дружные, хорошие, все друг друга поддерживают. У нас у всех хорошие взаимоотношения, все хорошо. До 2020 года разом з маленькімі прынцэсамі у конкурсе прымалі ўдзел і юныя джентльмены. Сёлета іх вырашылі не запрашаць, але не выключана, што ў наступным годзе конкурс можа прайсці ў ранейшым фармаце. Олег Сенцюроў, Михаил Синицын, Сергей Лукашук, Валерий Гапанько. Телерадиокомпания «Гомель».